У Беларусі не было другой сусветнай вайны, бо была Великая Отечественная, а гэта працяг Отечественной войны 1812 года, і выйграў тую вайну савецкі народ. Калі што, Перл-Харбар, высадка ў Нармандыі. Не, мы гэтага не чулі. Дзе гэта ўвогуле? Лік беларусаў ахвяраў той вайны працягвае расці. Лік партызанаў таксама. А народ, які выйшаў на вуліцы ў 2020-м, гэта, ведаеце хто? Гэта нашчадкі калабарантаў. І гэта проста вырадкі. Калабарантаў было насамрэч мала, але яны нейкім чынам размножыліся, таму ізноў родзіна в опаснасці. Ух! З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». І вы, напэўна, хочаце запытацца: Катя, што ты нясеш? Слушна, я нясу тое, што афіцыйная прапаганда даносіць беларусам усе апошнія гады. Сваю альтэрнатыўную гісторыю той вайны. І пра яе мы сёння і пагаворым. І я загадзя дзякую за лайк, за падпіску, за каментар, калі для вас гэта бяспечна. Калі вы думаеце, што ў Беларусі так званая Отечественная вайна – гэта гісторыя, то не. Гэта канстытуцыйная аснова дзяржавы, бо ў 22-м годзе ў Канстытуцыю былі ўнесеныя праўкі, якія замацоўваюць абавязак захоўваць праўду і памяць аб гераічным подзвігу народа ў гады Вялікай Отчыннай вайны. У тым жа годзе ўступіў у сілу закон аб генацыдзе беларускага народу і аб недапушчэнні рэабілітацыі нацызму, якія забаранілі усялякія дыскусіі на гэтую тэму. Усё гэта замацавана школьнымі падручнікамі, ідэалогіяй і проста прыпячатана праваслаўнай царквой. А каб не было сумна, як піражкі з печкі, выходзяць фільмы, але пра іх мы паговорым у самым канцы. Так званая Вялікая Отчынная вайна – гэта цэнтравы момант ідэалогіі Лукашэнкі, сакральны матэрыял. І з яе паўстаў культ са сваімі святымі, са сваімі месцамі памяці, стэламі, курганамі, рэліквіямі, свяшчэннымі кнігамі, памятнымі датамі і ўрэшце са сваім страчаным раем, СССР. Ну і як у кожным кульце павінны быць антыгерой. І гэта акурат калабаранты прыдачылі і ўвесь коллективный Захад. Вы видите, что творится вокруг нас. Запад опять решил все свои долги и проблемы сжечь в мировом пожаре. И одновременно сжечь несколько миллионов жителей нашей планеты. Пра адмову да аднаго з падручнікаў па гісторыі Вялікай Отчыннай вайны пісаў нібыта сам Александр Егорович. И там ёсць такое. Некоторые псевдоученые пытаются переписать историю Великой Отечественной войны, уменьшить роль наших дедов, реабилитировать предателей. Молодежь является главной мишенью этой лжи. Я верю в ваш ясный ум, чистую душу и честность, что позволит вам отличить правду от лжи. Сябры, вось я асабіста таксама веру ў ваш ясны розум і чыстую душу. Таму давайте зараз усё гэта разбіраць і глядзець, дзе праўда, а дзе брахня. 3 ліпеня 2014 года, акурат пачалася вайна на Донбасе, Лукашенко разам з Пуціным адкрываюць абноўлены музей Вялікай Отчыннай вайны ў Менску. Я нагадаю, што ў Беларусі няма нацыянальнага вайсковага музею, толькі музей Вялікай Отчыннай. У кожным з амаль 200 музеяў краіны ёсць секцыі, прысвечаныя Вялікай Отчыннай вайне. Сімвалы краіны – гэта Хатынь, гэта Берасцейская крэпасць, то бок нічога іншага ў нашай гісторыі нібыта не было, толькі тая вайна. Пра Хатынь, дарэчы, мы ўжо рабілі відос, пра Брэсцкую крэпасць, калі вам цікава, то пішыце, зробім таксама. І можна падумаць, што рэжым Лукашэнкі проста ўзяў на ўзбраенне савецкія наратывы. Той жа Менск горад-герой яшчэ 74-го году. Хоць ніякіх насамрэч важных баёў за горад у адрозненні ад Кіева, ад Адэсы тут не было. Такі статус Менск атрымаў завочна, бо рэспубліка партызанка. І гэта таксама яшчэ тренд з 70-х гадоў, калі рэспублікай кіраваў партызанскі клан. Паглядзіце пра партызан нашу асобную серыю. Там мы тлумачым, што з гэтым не так. Прычым,
З публікацыі ў публікацыю качуе лічба тых партызан 374 тысячы. Часам яна перарастае ў 400 тысяч. Чаму не? Вы можете сабе уявіць падпольную армію ў 400 тысяч чалавек. І знішчылі яны нібыта 500 тысяч гітлераўцаў. Мы читаем подручник. Большой вклад в разгром германских оккупантов несли партизаны и подпольщики. Ими уничтожено около 500 тысяч гитлеровцев, пущено под откос более 11 тысяч эшелонов, разгромлено около 1000 штабов и гарнизонов противника. Гитлеровцы вынуждены были отвлекать для борьбы с ними огромные силы. 500 тысяч. Это, насамрэч, траціна нямецкай групы арміяў «Цэнтр», якая ўварвалася ў СССР у 1941 годзе. То бок 400 тысяч Робін Гудаў у лясах грамяць штабы, гарнізоны, пускаюць пад адхон па 3 варожыя эшелоны на дзень. Але немцы, яны чамусьці працягваюць ваяваць пад Масквой, пад Сталінградам, на Каўказе. Патлумачце мне, калі ласка, як гэта магчыма? І чаму гэтая партызанская армія не падняла паўстанне ў Менску, ці ў Барысаве, ці ў Гомелі, а чакала прыходу лінейных частак чырвонай арміі? Паводле свежага падручніка партызаны кантралявалі 60% тэрыторыі Беларусі. Гэта не слаба. То бок яны маглі проста абвесціць сваю суверэнную партызанскую рэспубліку яшчэ ў 1943 годзе. Як наогул была магчымая дзейнасць нямецкай адміністрацыі? Як працавала чыгунка, пошта? Чаму немцы трымалі тут толькі паліцэйскія часткі, а не цэлыя арміі? Калі вы ведаеце, напішыце, калі ласка, ў каментарах. А яшчэ, паводле афіцыёзу, партызанская вайна – гэта справа ўсіх жыхароў Беларусі пад кіраўніцтвам камуністычнай партыі, вядома. Проста идылия некая атрымліваецца. Деятельность партизан поддерживала большинство жителей Беларуси. Население помогало партизанам продуктами, одеждой, сбором и ремонтом оружия. Многие жители вместе с партизанами участвовали в боевых и диверсионных операциях. Про злочинстве самих партизанов, про рабунки, про гвалты тут ані слова. Роўна як пра тое, што часта галоўнымі апанентамі партызанскіх камандзіраў былі іншыя партызанскія камандзіры, бо канкурэнцыя была, хто хутчэй дасць у Маскву справаздачу, што нешта там узарваў ці спаліў. І часта гэта было толькі на паперы. Адсюль, дарэчы, і тыя самыя проста неверагодныя лічбы. Разам з колькасцю партызанаў расце і колькасць ахвяраў вайны. У савецкі час лічылася, што загінуў кожны чацвёрты, недзе 2 мільёны. Зараз кожны трэці, уже 3 мільёны. Па-за увагай застаюцца, дробязі, напрыклад, этнічны склад ахвяраў, бо сюды ж запісваюць і яўрэяў, прычым не толькі з Беларусі родам. І таксама 810 тысяч загінуўшых савецкіх вайсковапалонных розных нацыянальнасцяў. Гэта проста геаграфічна яны былі ў Беларусі. І калі пагрузіцца ў гэтыя афіцыйныя наратывы, то акажацца, што гінулі толькі беларусы. І Брэсцкую крэпасць абаранялі беларусы, хаця там адных, насамрэч, чачэнцаў было каля 300, а яшчэ грузіны з 333-го стралковага палка, не кажучы ўжо пра рускіх. Гэта былі абаронцы СССР, а не Беларусі. І ў Брэсце яны аказаліся волей лёсу, выпадкова. Тое самае са сцягамі беларускіх франтоў, якія зараз носяць у Мінску на кожным парадзе. Першы беларускі, другі беларускі. Але франты не фармаваліся па этнічнай прыкмеце. Гэта назва проста шыльда. Так навошта гэта робіцца? Рытарычнае пытанне. Гэта робіцца для таго, каб падкрэсліць унікальны досвед Беларусі ў той вайне і манаполію на яе памяць. Таму кіраўнік краіны і кажа, што менавіта беларусы не дапусцяць рэвізіі ітогаў мінуўшай вайны. І тут ён нават спаборнічае з калегам па цэху, з Пуціным, хто большы патрыёт СССР. Таму і Дзень незалежнасці ў Беларусі пры Лукашэнку перанесены на 3 ліпеня, дзень, калі савецкія войскі ўвайшлі ў Менск. І гэта галоўнае свята пасля 9 мая, бо во все времена главным праздником белорусского народа
будзе дзень асвабаждзення ад фашысцкай акупацыі. І акурат для таго, каб падкрэсліць свой унікальны статус, уладам спатрэбіўся вось гэты кейс пра генацыд беларускага народу, аформлены ў асобны закон. І я зараз патлумачу. Сябры, хвілінку ўвагі. Не забывайцеся, калі ласка, пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вы не ў Беларусі, для вас гэта бяспечна. А таксама пра данаты, калі вы лічыце, што наш прадукт варты і цікавы, і калі вы хочаце, каб мы выходзілі і надалей. Дзякуй вялікі. Давайте зараз пра генацыд. Залішне казаць, што кожная вайна – гэта момант максімальнай дэгуманізацыі чалавечых стасункаў, што Другая сусветная стала самай страшнай вайной 20-го стагоддзя. Але зараз на афіцыйным узроўні Беларусі з гэтага робіцца цынічная палітыка. З 21-го года генпракурор Андрэй Швед закруціў справу пра генацыд беларускага народу. Маўляў, не ўсё яшчэ сказана ў савецкіх кніжках. Шмат чаго яшчэ ёсць цікавага. Мы раскажам і пакажам. І была заведзеная цэлая крымінальная справа пра генацыд беларускага народу ў гады Вялікай Отчинной войны. Генпрокурор проинформировал, что на данный момент в ходе расследования дела о геноциде установлено более 2500 ранее неизвестных населенных пунктов, которые были уничтожены. Допрошено 17 тысяч живых свидетелей. Кроме того, произведена большая работа по увековечиванию памяти, активно ведется работа с молодежью, отметил генеральный прокурор Белоруссии. Насамрэч, зашибись, правда? То бок беларусы неяк пропустили 2500 знішчаных населеных пунктаў. Іх просто не ведалі, нічога пра іх не казалі. 17 тысяч жывых сведкаў дапытана ў 2023 годзе, і гэта, слухайце, паколькі ім гадоў зараз? Дарэчы, у іншым месцы пракурор кажа ўжо пра 18 тысяч. Але і гэта не ўсё. Пракуратура выявіла, што на захадзе надалей хаваецца больш за 400 удзельнікаў генацыду, а ім па колькі гадоў? Па 100, па 110. Але па выніку Генпракуратура Рэспублікі Беларусь асудзіла толькі аднаго чалавека, мёртвага. Украінец Владимир Катрук быў асуджаны завочна, бо памёр у Канадзе ў 2015 годзе. І вядома пра яго было ўжо даўным-даўно, задоўга да Шведы ягонага расследавання. Галоўнае тут падняць вось гэтую шуміху ад справаздачыцца. Минск направил 109 просьб об оказании правовой помощи в десятки государств, в том числе о допросах лиц, которые входили в состав подразделений СС и других карательных батальонов. В большинстве стран Запада наши просьбы проигнорированы, заявил генпрокурор Белоруссии. То бок, коварный Захад надалей хавае 100гадовых нацыстаў і не хоча іх выдаваць. Дарэчы, вы здзівіцеся, але генацыд беларускага народу нібыта працягваўся да 31 снежня 1951 году. Як так? А так, што яго удзельнікі, паводле Шведа, не толькі немцы, але і украінцы, латышы, літоўцы, палякі і самі беларусы, канешне. Яны генацыдзілі беларусаў падпольна, хаваючыся ў лясах. Калі ж вы не да канца верыце ці зусім не верыце ва ўсё гэта, для вас ёсць артыкул 130 Крымінальнага кодексу «Отрицание геноцида беларускага народа» да 5 гадоў, між іншым. Так, у 2024 годзе Андрэю Савіцкаму прысудзілі трошку за адмаўленне. Рэальны тэрмін за нязгоду з трактоўкай гісторыі. А самое расследаванне генацыду, яно працягваецца і дагэтуль. Сёлета, ў 2025 годзе, Расія перадала Беларусі новыя дакументы.
Сегодня на изучении находится большой массив документов, поступивших из компетентных органов Российской Федерации, в том числе на немецком языке, сказал швед на встрече с коллегами из России. Он подчеркнул, что тема геноцида советского народа важна для обеих стран и требует постоянного внимания. Москва и Минск противостоят западным попыткам героизации нацизма и пропаганде неонацистской идеологии в политических целях. Тему геноцида вывучаюць і школьнікі, прычым з першага класу. Сэнс у тым, каб паказаць, што калектыўны захад у выглядзе Германіі і яе саюзнікаў меў на мэце фізічнае знішчэнне Беларусі і беларусаў. А вось у 11 класе школьнікам трэба адказаць на пытаннічкі. Такие. В чем состоит значимость расследования уголовного дела, возбужденного Генеральной прокуратурой Республики Беларусь в 2021 году для современных белорусов? Используя дополнительные источники информации, приведите примеры, показывающие роль Беларуси в недопущении реабилитации нацизма. До речі, калі вы хочаце асобную серыю пра беларускія падручнікі па гісторыі, то пішыце, калі ласка, зробім. Ну і вішенька на торце. Генпракуратура падлічыла, што мінімальная сума матэрыяльных стратаў, якія панесла Беларусь з боку фашыстаў, 2,3 трыльёны даляраў. Гучыце як рахунак, толькі ўжо не фашысцкай Германіі, а усяму захаду. Чаго мелачыцца? Усё, пра што я казала вышэй, выглядае як, я выбачаюся, косплей савецкай культуры памяці. Але ёсць і некаторыя навінкі, ад якіх савецкія ідэолагі, напэўна, проста пераварочваюцца ў труне. Напрыклад, важным рухавіком народнай перамогі над фашызмам, оказывается, стала православная царква. Это праздник победы силы духа, победы единения народа нашего. У падручніку для 11 класа ёсць цэлая таблічка, як вера стала опорой людей у военные годы. И мы читаем наступное. Несмотря на предыдущие годы гонений, русская православная церковь встала на защиту своего народа и отечества, делами проявляя традиции патриотического служения русского православия. И тут же про сторонку. Источником победы СССР являлись самоотверженность и мужество советских людей, советский государственный и общественный строй, руководящая роль коммунистической партии. Як гэта ў іх разам у галаве ўладкоўваецца, складваецца, я просто не ведаю. Калі у вас ёсць ідэі на гэты конт, то пішыце. І зразумела, няма ані слова пра тое, што акурат немцы на занятых тэрыторыях дазволілі зноў адкрыць храмы, праводзіць службы, хросныя хады, друкаваць рэлігійную літаратуру, бо яно ж не кладзецца на ідэалогію, праўда? А Сталін са свайго боку даў трошкі вольніцы праваслаўным акурат у адказ на гэта. Таму і патрыярха ён прызначыў у 43-м годзе, як такого, выбачайте мне гэты сленг, смотрящего за церквой. Вы, как минимум, лжецы, максимум подлецы. І праваслаўная царква, як структура РПЦ, яна удзельнічае у кульце Вялікай Айчыннай вайны. Так, у Менску, напрыклад, з'явіўся храм-памятник в честь всех святых и в память жертв спасению Отечества нашего послуживших. Там цэлы комплекс, уключна з крыптай з парэшткамі салдат, якую адкрывалі разам мітрапаліт Філарэт і Лукашенко. А недаўна там же з'явіўся музей з такой канцэпцыяй: Отечественная война 1812 года, Первая сусветная, таксама Отечественная и Великая Отечественная. І гэта такі канон. І вось пытанне, а якое ж гэта Отечество? Яно рускае, канешне ж. І гэта таксама азнака часу. Вось што пішуць у падручніку для 11-класнікаў, і гэта проста песня, насамрэч. Любовь к родине и готовность дать отпор врагу формировалась у граждан нашей страны
веками. Накануне войны в СССР была развернута широкая кампания по пропаганде русской истории. В кино, литературе, искусстве, в периодической печати характерным стало прославление национальных героев, государственных военных деятелей прошлого, которые способствовали укреплению своей страны. Александра Невского, Дмитрия Донского, Петра Великого, Суворова, Кутузова, Ушакова. Я нагадаю, гэта беларускі падручнік, а не расійскі, не пераблытайце. Але пазіцыі кіраўнікоў Беларусі і Расіі яны вельмі падобныя. Вайна для абодвух гэта такі сакрум. Таму іх цытаты можна насамрэч мяняць месцамі, і яны гучаць амаль аднолькава. Напрыклад, чем больше времени проходит со времен Победы, тем активнее находятся те, кто пытается переписать историю. Мы никому не позволим стереть память о подвиге советского народа. Лукашенко. Россия помнит, кто спас мир от нацизма, и мы будем защищать правду о великой победе перед всем миром. Путин. И Путин, и Лукашенко, яны робяць з вялікай отечественной культ. І робяць гэта не проста так. Гэта выгадна. Чаму? Бо гэта гісторыя пра моцную руку і аўтарытарнае кіраванне. Інакш войны не выігрываюцца. Права кіраваць вечна. Гэта такі карт-бланш сілавікам, бо вакол ворагі. Чалавек у пагонах заўжды герой. Захад пад рознымі маскамі працягвае тую вайну. Яна нібыта і не скончылася. А ўсіх, хто не падабаецца, можно записать фашисты. И как только Германия получит действительно вот этот новый вермахт, ну или бундесвер, как угодно его называть, она, конечно, будет направлена против России. И тут, конечно, асобнае месца падрыхтавана для сваіх грамадзянаў, нязгодных з ліней партыі. Яны нібыта нашчадкі калабарантаў і паліцаяў. Тема калабарантаў і БЧБ-предателей стала ў прапагандзе мейнстрымам пасля 2020 года, калі сотні тысяч людзей выйшлі на вуліцы пад нашым нацыянальным сцягам і патрабавалі пераменаў. Іх усіх запісалі ў здраднікі. И понеслася. Цвета предательства. Почему БЧБ-символике не место в Беларуси? В попытках переписать прошлое БЧБшники утверждают, что коллаборанты не виноваты в страшных событиях Великой Отечественной войны. Что творили коллаборационисты под бело-красно-белым флагом в годы Великой Отечественной войны? Последнее, что увидели сотни тысяч узников Тростенца. БЧБ-флаг. Альтернативная история ведет апологетов БЧБ в цивилизационный тупик, затопленный кровью. Это Марзалюк, между іншим. Тупик, затопленный кровью. Я паспрабавала себе гэта уявіць і, господи, прости. Вось гэта зараз у Беларусі з кожнай розеткі, з кожнай дзіркі. Прычым, каб дадаць вагі сваім наратывам, прапаганда цытуе нават нейкіх ветэранаў. Когда я вижу то, что сейчас происходит в стране, под какими флагами выходят люди, и кажется, что это потомки тех самых коллаборационистов. Автор цитаты – Яуген Миколаевич Далидович. До слова, не просто выпадковый ветеран, а бывший разведчик партизанского отряда, полковник КГБ в отставке и просто человек, который всегда стоял на стороне правды и справедливости. Бывает. Што ж тут паробіш? І гэтая тэма стала настолькі папулярнай, што Лукашенко убачыў калабарантаў нават сярод тых, хто крытыкуе дзяржаўныя суботнікі. Я сур'ёзна. Вось цитата с 2022 года. Если человек так рассуждает, мерзавец, иначе его не назовешь. И не дай бог, что случится, это будущие коллаборанты. Поэтому хорошо, что мы их видим. 2020 год нас научил. Шах и мат, будущие коллаборанты. Вас выявить, паніяўцы, на субботники. Ой, ну и, конечно, каб замацаваць вось гэтую звязку паміж нацыянальнай сімволікай і здраднікамі-паліцаямі, тэма, канешне ж, замацаваная ў падручніках па гісторыі.
Бело-красно-белый флаг вывешивали на мероприятиях с участием германских оккупационных властей, а также на зданиях, в которых располагались коллаборационистские структуры. Он использовался практически всеми пособниками немецких захватчиков на оккупированной территории БССР. Полицией, Белорусским корпусом самообороны, Белорусской краевой обороной, Белорусской центральной радой и ДР. Пры ўсім пры гэтым прапаганда дасюль не вызначылася насамрэч. У Беларусі ў часы вайны тых калабрантаў была ўсяго жменька, нейкі маргінэсы. Ці дафіга? Ну, ввогуле, як гэта лічыць? Ці іх многа? Ці іх няма? Бо калі жменька, то чаго іх баяцца? А калі шмат, то неяк дзіўна, слухайце, выходзіць. Чаму дзесяткі тысяч людзей не ацанілі савецкую ўлады і пайшлі ў вясковыя старасты, ў атрады самааховы, ў настаўніцкія семінары, ў школы, СБМ, БНС, БКА. Тады гэта не отечественная вайна, а грамадзянская, як яно па сутнасці і было. Адсюль выходзяць тупыя і дзікія фейкі, вось тыпу гэтага фота з замучанымі дзецьмі. Подпіс «Жертвы беларускай краевой обороны». Мёртвыя дзеці. Што можа быць больш страшным? Але гэтае ж фота раней падпісвалі як яўрэйскія дзеці ў Варшаве ці як польскія дзеці на Валыні. Зараз нібыта ахвяры БКА. Насамрэч, здымак зроблены яшчэ ў 1923 годзе. Цыганка Мар'яна Далінская з вёскі каля Радама забіла сваіх дзяцей у прыпадку шаленства. Фота публікавалі газеты і выданні па псіхіятрыі. І пазней здымак стаў класікай прапаганды, на жаль. Ці вось такі здымак. На ім чалавек у форме стаіць над трупамі. Падпісана «Жертвы 13-го беларускага батальёна СД». Аказалася, гэта Холмшчына, сяло Верхавіны, чэрвень 45-го году, польска-украінскае памежжа. Ніякага БКА там і блізка не было, і быць не магло. А чалавек у форме на фота – паляк. Вось яшчэ фота. Падпісана «Похороны одного из полицаев 13-го белорусского батальона СД. Гроб обернут в БЧБ флаг». Але на фото Белосток. На тле бачны касцёл, ён і сёння там стаіць. У горадзе было СД, але зусім не 13-й беларускі батальён. І хаваюць, з вялікай верагоднасцю, доктара філасофіі Міколу Чарнецкага. То бок, не трэба ніякага штучнага інтэлекту, фоташопу, дыпфейкаў. Ты бярэш стары чорна-белы здымак з мёртвымі людзьмі, каб побач былі нейкія людзі ў форме, і падпісваеш як хочаш, і запуліваеш, і ўсё пракатвае. І стаяць за ўсім гэтым, на першы погляд, не глупыя людзі, як гісторык Ігор Марзалюк ці доктар навук Вячеслаў Даніловіч. Але ёсць замова, і яе трэба адпрацоўваць. Таму для Марзалюка ўжо і напрыклад, клип «Deutschland» Рамштайна. Это нацизм. Угу. Entschuldigen Sie bitte, извините, пожалуйста, он не спел «Убер Алис». Он для того, чтобы избежать административного наказания, он спел «Убер Ален». І вось прымітыўная замова роўна прымітыўны вынік. Маючы пад рукой дзяржаўныя архівы, архівы КДБ, яны так і не змаглі знайсці доказаў страшных злачынстваў беларускіх нацыяналістаў, толькі казкі. Таму на выручку прыходзіць галоўнае з мастацтваў, як казаў Ленін – кіно. Беларусь-фільм доўгія гады жартам называлі партызан-фільм, бо асноўны профіль – гэта кіно пра вайну. Быў рэквізіт, натура, ўсё проста, а галоўнае была дзяржзамова на такое кіно. В августе 44-го Брестская крепость, Днепровский рубеж, глубокое течение. Усё гэта здымалі і раней, больш нават на расійскага гледача, чым на свайго. А зараз індустрыя зажыла новым жыццём, бо зверху кажуць «давайте, давайте». Ну, окей, давайте. Давайте пройдемся по свежих фильмах, про что там наогул ідзе гаворка. «Следы на воде». 1946 год. Фронтовик-разведчик, старший лейтенант Смолич прибывает в городок Поречье на усиление местной милиции. В западных районах Беларуси банды терроризируют население. Однако план милицейской операции внезапно оказывается под угрозой. В отделении милиции есть предатель.
Спасение капитана Максимова. Главный герой, корреспондент передового издания «Красная звезда». Внезапно появляется известие о загадочном исчезновении генерала. Мужчина причастен к планированию сверхважной операции «Багратион», потому его необходимо оперативно разыскать и любой ценой вырвать из возможного плена. Время вернуться. Июнь 44 года. Окрестности Орши. Партизанская группа Ивана Райкова отправляется на разведку, но она усложняется появлением яхт-команды, чьей основной задачей становится зачистка партизанской активности в регионе. Ну и як вы там? Нормально? Вы яшчэ не засумавалі, не? Калі засумавалі, то павінна ж быць нешта пра дзяўчат, а таксама пра вось гэтае крэпкае еўразійскае сяброўства. Напрыклад, фильм «Узбечка». Весна 43 года. Калининский фронт. Девушки-снайперы проходят боевое крещение. Одна из них 18-летняя узбечка Джемиля. Ну, а калі вы ўжо ўсё гэта паглядзіце, я спадзяюся, што не, то на вас чакае серыял «Партызаны». Ён яшчэ ў вытворчасці, таму прыйдзецца трошки пачакаць, але вось вам замануха. 1941 год. Белоруссия охвачена войной. На оккупированной немцами территории советские партизаны обнаруживают секретные урановые рудники. Здесь под руководством талантливого русского ученого проводятся опасные эксперименты. Тем временем бывший вор-рецидивист Алексей Лаврентьев по прозвищу Леха Лавр чудом избегает смерти. Судьба приводит его в партизанский отряд капитана НКВД Виктории Дегтяренко. Карацей, магчыма, вы раней ведалі, што ў Беларусі ёсць сакрэтныя уранавыя руднікі. Все роўна, калі вы ведалі, нікому не кажыце. Але, пагадзіцеся, калі ласка, вы не ведалі, хто насамрэч перамог у Вялікай Отечественной вайне. І зараз вы ведаеце, гэта вор-рецидивист Лёха Лавр и капитан НКВД Виктория Дегтяренко. Спасибо вам. Низкий поклон. Сябры, вам можа падацца, што ўсё, што я тут пералічваю, гэта проста нейкая чарнуха і трэш. Але я аб чым? Тая вайна, другая сусветная, гэта наша гісторыя. Жудасная гісторыя. Гэта пра нас, гэта пра нашых сваякоў, дзе б яны не служылі ці не служылі, ці былі героямі, ці былі ахвярамі. Маю сям'ю гэта таксама ўсё закранула. Я гэта ведаю і памятаю. Без Марзуліка, без тупога кіно пра вось гэтых ВРО-рэцыдывістаў. Але вайна гэта не кіно, не гульня-стралялка з танчыкамі. І рабіць з вайны цырк і прапаганду гэта злачынства, разумееце? Гэта злачынства, якое робіцца ўжо тут і зараз, каб праграмаваць людзей на новую вайну ці на новыя войны. Гэта выкарыстанне трагедыі і памяці пра яе як інструмента для палітычных гульняў. А як вы думаеце? Ці згодныя? Ці не згодныя? А напішыце ў каментарах, там мы і сустрэнемся. А на сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. І будзьма разам з Украінай.